На галоўнай сцэне лагера ва ўсю моц кіпіць праца. Дзяўчынкі рэпеціруюць творчы нумар для канцэрта. Сярод самых актыўных Аліна Володькіна. Яна сур'ёзна займаецца танцамі і спортам. Аліна ўпэўненая, што лепшыя канікулы павінны быць напоўнены рухам, зносінамі і творчасцю. Этот лагерь меня зацепил больше всего тем, что тут очень классные дискотеки, также тут песни очень классные, молодежные. Тут очень интересные мероприятия. Люди тут тоже очень классные и доброжелательные. Вот. Тут очень вкусно кормят. Тут также очень веселые репетиции, выступления. Арганізаваць вольны час для энергічных дзяцей задача няпростая. Кожны дзень распісаны па хвілінах. Спартыўныя спаборніцтвы на свежым паветры. Інтэлектуальныя турніры і гурткі па інтарэсах не даюць засумаваць. Кіраўніцтва лагера адзначае, што галоўная мэта дасягнутая. Дзеці правялі час з карысцю для здароўя. Оздоровилось 160 детей. Возрастная категория детей от 6 до 17 лет. Дети подружились, привыкли к режиму, разнакомились. У нас пятиразовое питание. Фрукты, соки дети получают, им надо много энергии, она тратится на наши мероприятия, тематические батлы, спортивные мероприятия, дискотеки, просмотры кинофильмов у нас происходят. Паспяховы старт аздараўленчай кампаніі стаў вынікам сур'ёзнай падрыхтоўкі на абласным узроўні. За першую змену каля 2000 дзяцей наведалі стацыянарныя лагеры. Пастаўленыя задачы выкананы. В июне организован 641 воспитательно-оздоровительный лагерь дневного и круглосуточного пребывания с общим охватом около 16 300 учащихся. Хочу отметить, что в летний период 2026 года в области функционируют 10 загородных оздоровительных стационарных лагерей, в которых проводится от 2 до 5 смен. Наперадзе яшчэ 2 летнія месяцы. За ўвесь канікулярны перыяд у загарадных лагерах Гомельшчыны адпачнуць каля 8000 дзяцей. Вікторыя Шахварастава, Ольга Канавалова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».